Добры вечар, сябры. А што, нікога яшчэ няма? Я адна? А гэта нешта новенькае. Дрэва жаданняў. Як цікава. Усім салют! Прывітанне, феечка! Прывітанне, Яначка. Ой-ой-ой-ой, дрэва жаданняў! Ух ты! Феечка, вы вырашылі нам чароўнае дрэва падараваць, якое будзе жаданне наша здзяйсняць. Ой-ой-ой, здорава! Яначка, але гэта не я. Не вы? А хто ж тады? Не ведаю. Ой. Алё, фея з Калыханкі слухае. Топа, прывітанне, Топа. Угу. Мы ў Калыханцы, я і Яна. Дрэва? Так. Дзякуй, Топачка. Да пабачэння. Топа тэлефанаваў! Я правільна зразумела? Правільна, Яначка, і гэта ён дрэва ўсім вядучым Калыханкі падараваў. І мне, табе, Нестару, Палінцы, Дабрадзею, Бусліку, Цёме. Сказаў, што цыдулкі ружовага колеру мае, а твае, Яначка, жоўтыя. Ой, як цікава! Мгм. Наш Топа такі фантазёр, ён любіць сюрпрызы рабіць. Ну што, пачытаем? Давайце. Так. Гэта я. Милая феечка. Ой, чараўніца вы наша любимая. Ой, Топачка, дзякуй вялікі. Новы год — цудоўнае свята. Я б сказала, самае цудоўнае з усіх свят. Так, яго чакаюць і дзеці, і дарослыя. Бо на Новы год і цуды розныя, і падарункі. Эх, хутчэй бы. Ой, ну што, чытаем далей? Чытаем. Угу. І вы, я ўпэўнены, з радасці і задавальненнем падорыце мне 30 слоікаў мёду, 30 пачак пячэння, а таксама мармеладу, колькі не шкада. А вам для мяне нічога не шкада. Ну і ну. Ой, я нават разгубілася. Паглядзім другую цыдулку. Мгм. Так. Угу. Милая феечка, чараўніца вы наша любимая. Во хітрун, спачатку падлізваецца. Новы год — цудоўнае свята. Згодна. Мгм. І я спадзяюся, што вы падорыце мне машынку пажарную, машынку гоначную і машынку паліцэйскую. Адным словам, цэлы гараж наш Топа хоча, каб вы яму на Новы год падаравалі, феечка. Так. А вось цікава, што ён у цыдулках для мяне напісаў? Яны жоўценькія, так? Ага, жоўты колер мой любімы. І Топа гэта ведае. Так, глядзім. Милая Яночка, Добра. сяброўка ты моя найлепшая. А сябры павінны рабіць адзін аднаму прыемнае. Паабяцай, што ў новым годзе заўсёды будзеш прыбіраць за мной цацкі. О, захацеў! Можа, за ім яшчэ і посуд мыць? Заўсёды твой Топа. Мгм. Так. О, Яночка, а гэта ў другой цыдулцы. Милая Яна, ну і так далей. Буду вельмі ўдзячны, калі ты ў новым годзе будзеш мыць за мной посуд. Заўсёды твой Топа. Гэта ўжо нават і не смешна. Не здзіўлюся, калі пачую, што ён у астатніх запісках напісаў. А мы зараз Нестару патэлефануем. Так. Ага. Алё, Нестар, прывітанне. І ад мяне прывітанне перадайце. Ага, і ад Яначкі прывітанне. Так, што робіш? О, з тэатра з Палінкай ідзеце. Мгм. А падкажы, калі ласка, Топа вам дрэва жаданняў не падараваў? Падараваў. Ага, так. О, так мы і думалі. Угу. Ён хоча, каб ты за яго ўсе хатнія заданні рабіў, а ён толькі дзясятачкі атрымліваў. О, ага. І Палінка разгубілася. Каб яна на яго цэлы год не павышала голасу, а толькі хваліла. А, зразумела. Ну, добра, добра. Да пабачэння. Ну і Топа, гэта ж трэба дадумацца. Здаецца, я ад яго такога не чакала. Думала, ён для нас нешта прыемнае прыдумаў, а ён... Угу. А ведаеш, Яначка, мы вось што зробім. Мы гэтае дрэва жаданняў адправім яму толькі з нашымі жаданнямі. Дарэчы, які ў яго любімы колер? Ой, здаецца, зялёны. А, дакладна зялёны. Зялёны. Добра. І напішам так. Мілы Топа. Мілы Топа, мы выканаем твае жаданні, выканаем. Калі ты навучышся думаць не толькі пра сябе. І подпіс. Пакуль яшчэ твае сябры з Калыханкі. Так, вось так, усё. Спадзяюся, калі наш гора-фантазёр прачытае гэта, ён зразумее, што з сябрамі абыходзіцца так нельга. Інакш іх згубіць можна. Так, зараз мы прымацуем да нашага дрэва. Вось так. Угу. А як да Топы дрэва даставіць? Яначка, ты забылася, што я чараўніца. Ой, прабачце, феечка. Пакуль я з гледачамі мультфільм глядзець буду, вы возьмеце чарадзейную палачку і да Топы дрэва перанясеце. Менавіта так, Яначка. Мультфільм, сябры. Ай, ну вось і ўсё. Спадзяюся, наш Топа болей так рабіць не будзе. І вы, маленькія, запомніце, што сапраўднае сяброўства гэта ўменне аддаваць адзін аднаму цяпло, увагу і дапамогу. Нічога не патрабуючы ўзамен. Так, малайчына, Яначка. Ну а зараз час рыхтавацца да адпачынку. Зубкі чысцім, лапкі і тварыкі мыем. Цалуем бацькоў і ў ложачкі. Добрай усім ночы. І чароўных казачных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.